Самы старажытны горад Беларусі, Полацк, упершыню згадваецца ў летапісе пад 862 годам. Полацкае княства паклала пачатак беларускай дзяржаўнасці. Першым жа вядомым князем Полацка быў Рагвалод. Рагвалод валадарыў у Полацку ў другой палове X стагоддзя. Асноўным насельніцтвам княства былі крывічы, але значную частку складалі і дрыгавічы. Гісторыкі лічаць, што менавіта гэтыя плямёны заклалі аснову беларускай народнасці. Паводле летапісаў, Рагвалод прыйшоў з-за мора. Гэта значыць, са Скандынавіі. Скандынаўскія сагі кажуць пра яго паходжанне з паўночнай Нарвегіі. Там будучага полацкага князя ведалі пад імем Рохвальд. Ужо пры Рагвалодзе полацкім князца праводзіць самастойную палітыку, незалежную ні ад Кіева, ні ад Новгорода. У гэты час Полацк – самастойная усходнееврапейская дзяржава. У князя была дачка Рагнеда, прыгожая і ганарлівая дзяўчына. Аднойчы ў Полацк завіталі сваты ад новгародскага князя Уладзіміра. Але Рагнеда адмовіла са словамі: «Не хачу разуці сына рабыні». Разуванне жаніха нявестай славянскі вясельны звычай, які азначаў, што дзяўчына згодная на шлюб і гатовая належаць мужчыне. Калі ў Новгарад перадалі словы полацкай князёўны, абражаны Уладзімір збірае вялікае войска. У 975 годзе ён ідзе вайной на Полацк, спальвае горад. На вачах у Рагнеды забівае Рагвалода, яго жонку і 2 сыноў. Потым гвалтам прымушае дзяўчыну выйсці за сябе замуж. У шлюбе Рагнеда атрымлівае імя Гарыслава. Па меркаваннях гісторыкаў, прычына нападу Уладзіміра на Полацк магла быць і іншай. У адным з летапісаў паведамляецца, што Рагвалод у гэты час захапіў некаторыя новгародскія воласці, што і справакавала вайну. Аднак гонар не дае Рагнедзе змірыцца са сваім лёсам. Аднойчы ноччу яна спрабуе забіць Уладзіміра, але замах не ўдаўся. Уладзімір прабудзіўся і перахапіў руку з занесеным кінжалам. У летапісе захаваліся словы, якім князёўна патлумачыла свой намер. За тое, што бацькоў майго забіў, зямлю яго ў палон узяў, а цяпер не любіш ні мяне, ні дзетак нашых. Уладзімір вырашае тут жа пакараць Рагнеду смерцю. Але нечакана за маці з мячом у руках уступаецца малалетні сын Ізяслаў. Здзіўленне новгародскага князя аказваецца большым за злосць. У 988 годзе замест смяротнага пакарання ён адсылае былую жонку разам з сынам на радзіму у полацкую зямлю. Для іх там быў збудаваны горад Ізяслаў, названы так у гонар смелага сына Рагнеды. У заслаўлі Рагнеда вырашае сваё далейшае жыццё прысвяціць Хрысту. Яна пастрыглася ў манахіні, прыняўшы імя Анастасія. Ізяслаў жа неўзабаве займае полацкі пасад. З'яўляючыся нашчадкам Рагвалода, ён тым самым аднаўляе полацкую княскую дынастыю і полацкую дзяржаўнасць. Знакаміты Усяслаў Чарадзей, пры якім полацкае княства дасягае найбольшай магутнасці, будзе даводзіцца Ізяславу унукам. Акрамя Ізяслава, Рагнеда нарадзіла Мсціслава, які пазней стаў чарнігаўскім князем. Яраслава Мудрага, будучага князя Новгародскага і кіеўскага, заснавальніка роду Яраславовічаў. Усевлада і 2 дачок, Прадславу і Праміславу. Першая ўзяла шлюб з чэшскім князем Баляславам III Рудым, другая выйшла замуж за прынца Вугорскага, Ласла Сара Лысага. Дарэчы, унукі Рагнеды таксама былі жонкамі еўрапейскіх манархаў. А наймалодшая Ганна нават стала каралевай Францыі, выйшаўшы замуж за Генрыка I Капета. Памерла Рагнеда ў манастыры ў тысячагоддзе. Ізяслаў перажыў сваю маці толькі на год. Уладзімір у гэты час быў ужо кіеўскім князем. Аднак Ізяслаў памёр раней за бацьку.
Таму, згодна з традыцыямі, нашчадкі полацкага князя не мелі права прэтэндаваць на княжанне ў Кіеве. Імёны Рагвалода і Рагнеды першыя ў багатай гісторыі Беларусі. Яны сталі сімваламі мужнасці, самаахвярнасці, уласнага гонару і любові да роднай зямлі.